чаму я научылася за год у Польшчы, якія прыназначаны, каб менавіта сартаваць смецце. Спецыяльная машына мые кошыкі з-пад смецця пад гарачай вадой. Та не проста валяецца ў адным сметніку. Эканоміць, таму я не паруся. Усім прывітанні, вы на канале Алівіяка. Калі я здымаю гэтае відэа, у нас 7 студзеня. А гэта значыць, што сёння роўна год, як мы ў Польшчы. Ура! Вялікі дзякуй палякам, якія нам дапамагалі, якія дапамаглі нам адчуць сябе як дома. Сёння ў мяне відэа пра тое, чаму я научылася за год у Польшчы. Цікава, што змянілася? Тады паехалі! Па-першае, як мы пераехалі ў Польшчу, арандадаўцы нашай кватэры паказалі нам 5 скрынь, якія прыназначаны, каб менавіта сартаваць смецця. Гэта папера, біяадходы, шкло, пластык і што ж яшчэ? А, яшчэ змяшанае. І ў Польшчы гэта не проста валяецца ў адным смятніку. Рэальна вязецца рознымі машынамі ў розныя дні. Гэта значыць, наша сям'я навучылася правільна сартаваць смецце. У кожным двары дома стаяць такія 5 скрынь. І людзі, вядома, выкідваюць у іх адсартаванае смецце. А яшчэ спецыяльная машына мые кошыкі з-пад смецця пад гарачай вадой. Яшчэ мы навучыліся не ліць ваду дарма. Эканоміць. Калі будзе перабор на чалавек, якія жывуць у кватэры, можна заплаціць на 800 злотых больш. Давайце не будзем марнаваць шмат вады і берагчы прыроду. Таксама мы навучыліся хутка купляць квіток на грамадскі транспарт. Мне не патрэбны білет, таму я не паруся. Але маёй маме трэба хутка купляць квіткі. Для гэтага ў Польшчы ёсць крутая аплікацыя «Як да яда». Яшчэ мы навучыліся жыць без хламу. Пасля пераезду мы зразумелі, што чалавеку шмат і не трэба, а трэба толькі ўсё самае неабходнае. Мае лайфхакі, не марнуйце грошы дарма. Лепш купіце нешта карыснае і патрэбнае для вас. Ну і галоўнае, чаму я навучылася, гэта польская мова. Яшчэ перад пераездам я каля 2 месяцаў вучыла польскую мову з рэпетытарам. Ну і таму ўжо была трохі падрыхтаваная для Польшы. Калі вы думаеце, што польскі лёгка вывучыць? Так, вядома, калі вучыць. Таму вучыце польскі і размаўляйце з палякамі. На гэтым у мяне ўсё. Падпішыся і пастаў падабайку. Пока-пока! Вы на канале Алівіяка. И я переехала в Польшу. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second. Love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment. Take our time to make love. Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah.
got me feeling loved. Even though I hold us up, let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved. Even though I hold us up, let me know if you ever think that I am being too much. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.